Чым здзівіла Марыя Калеснікава, як Лукашенко адрэагаваў на катастрофу ў Мінску, а таксама што вядома пра загадку Святланы Ціханаўскай і смерць былога міністра. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Марыя Калеснікава дала першае вялікае інтэрв'ю і нечакана заклікала еўрапейскіх лідараў шукаць збліжэння з Лукашэнкам. Марыя пагаварыла з амерыканскім выданнем Financial Times і паведаміла, што чым большай будзе ізаляцыя Беларусі ад Еўропы, тым больш Мінск будзе вымушаны збліжацца з Расіяй, і гэта робіць Беларусь менш бяспечнай і менш прадказальнай для Еўропы. Далей цытата Марыі Калеснікавай. Як чалавек з еўрапейскім менталітэтам я не разумею, чаму Еўропа не пачала размаўляць з Лукашэнкам раней за Злучаныя Штаты Амерыкі. Відавочна, што Германія, напрыклад, мае значна больш сувязяў з Беларусю, чым Штаты. Канец цытаты. І тут аргументацыя Калеснікавай ідзе ўразрэз з падыходам Еўропы, які палягае ў падтрымцы сувязяў з беларускімі дэмакратычнымі сіламі ў выгнанні, мінімізацыі кантактаў з рэжымам і захаванні эканамічных санкцый на экспарт, а таксама забароне на авіяпералёты і пастражэнні візавых правілаў. Марыя лічыць, што Еўропа павінна рабіць усё наадварот. Зноў цытата. Лукашенко прагматычны чалавек. Ён разумее мову бізнесу. Калі ён гатовы на гуманітарныя крокі ў адказ на змягчэнне санкцый, уключаючы вызваленне зняволеных і допуск незалежных СМІ і НДА ў Беларусь, то гэта трэба абмяркоўваць. Канец цытаты. Таксама Калеснікава кажа, што цяпер яна сфокусуецца якраз на прасоўванні такога дыялогу, асабліва накіраванага на вызваленне іншых палітвязняў і прадухіленне далейшых рэпрэсій. Яна падкрэслівае, што будзе і далей актыўна займацца палітыкай. Пра сваё зняволенне Марыя падрабязна расказваць не захацела. Яна коратка згадала, што гэта быў цяжкі перыяд, але яна не хоча абмяркоўваць жахлівыя умовы. Зноў цытата. Усе і так ведаюць, што такое беларускія турмы. Каму гэта дапаможа? Канец цытаты. Але Калеснікава ўсё ж расказала, што ў адзіночнай камеры яна траціла па 2 гадзіны ў дзень на йогу і практыкаванні, а таксама прачытала 700 кніг з турэмнай бібліятэкі і напісала яшчэ 2, але яе нататкі адабралі і так і не вярнулі перад вызваленнем. Што тычыцца знакамітага эпізоду з парваным на мяжы пашпартам, то Марыя кажа пра яго наступным чынам. Цытата. Гэта не было імпульсіўна. Задоўга да гэтага я вырашыла, што палітык павінен дзяліць лёс свайго народа і не толькі ў хвіліны ўздыму. Канец цытаты. Тут адзначым, што заява Калеснікавай пра перамовы з Лукашэнкам нарабіла шмат шуму ў дэмакратычным лагеры. Такім падыходам абурыліся былыя палітвязні Ігар Лосік і Аляксандр Фядута, а таксама былы сілавік Уладзімір Жыгар, палітык Анатоль Лябедзька ды грамадскі дзеяч Андрэй Стрыжак. Сам жа Лукашенко гэтымі днямі таксама пашумеў. Асабліва ўсіх здзівіла яго цынічная заява ў сувязі з камунальнай катастрофай у Мінску. Раніцай 19 студзеня жыхары адразу 5 раёнаў сталіцы Фрунзенскага, Маскоўскага, Цэнтральнага, Савецкага і Кастрычніцкага выявілі, што іх батарэі астылі, а з крана ўзнікла гарачая вада. Прычынай стала пашкоджанне цепламагістралі, у выніку якога без цяпла засталіся жыхары многіх буйных спальных раёнаў, такіх як Малінаўка, Сухарова, Кунцаўшчына і Каменная Горка. І ўсё гэта пры тым, што ў Мінску сёння мінус 14 градусаў. Бяда аказалася сур'ёзнай і хутка дайшла ажно да Лукашэнкі. Ён заявіў, што гарадскія ўлады знайшлі рэзервныя крыніцы для вырашэння праблемы, а таксама ён параіў не рабіць тэмпературу ў дамах беларусаў занадта высокай, каб захаваць ацяпляльную сістэму. Если бы не 100 градусов или 90, вода в трубах была и давление поменьше, а 80, но давление поменьше. Немножко прохладнее бы было в комнате. Не 25, как у нас и у вас привыкли, а 20 градусов достаточно. В доме, я не знаю, как у вас, у меня так и здесь, и дома прохладно, и это здорово. Любоў Лукашэнкі да нізкіх тэмператур усім даўно вядомая. Цяпер жа падобна палюбіць прахладу прымусіць і ўсіх астатніх. Прычым яго развагі пра сітуацыю з зацяпленнем прагучалі падчас сустрэчы з чарговым расійскім губернатарам. Там жа Лукашенко запэўніў усіх прысутных і самога сябе, што ў выпадку нейкіх іншых, больш сур'ёзных праблем яму заўсёды дапамогуць Господ Бог і расіяне. Нас уже трудно разделить в оборонном плане. Мы с Россией тут как единое целое, и на нас смотреть отдельно на Беларусь, раздельно на Россию
нет никакого смысла. Ну, кому-то хочется, может быть, но так не будет. Мы готовы защищать свои интересы. А Господь нам всегда поможет, вот как в настоящее время. Таксама Лукашенко падзяліўся сваімі думкамі пра беларусаў і не толькі. Аказваецца, ён цяпер думае, як дапамагчы Венесуэле, а таксама запэўнівае, што беларускі народ, калі трэба, будзе гатовы і пацярпець. Мы самолет произведем вместе с россиянами, Освей, он нам нужен. Я не говорю про оборонку, много чего делаем по другим направлениям, поэтому надо ориентироваться на свое, где-то и потерпеть. Но у нас люди такие, если они будут видеть перспективу, они потерпят. Ну а попадать в зависимость нам ни в коем случае нельзя. Друзей вокруг очень мало. А если и есть, то есть определенные проблемы. Венесуэльцы не были нам врагами. Ну, как вот сейчас на таком расстоянии думаем, как помочь не бросить эту страну, потому что друзей терять нельзя. Увечары нядзелі на вадохрышча Лукашенко ўжо па традыцыі акунуўся ў палонку пад браханне свайго сабакі. Але варта звярнуць увагу на тое, што хрысціцца Лукашенко не стаў і акунуўся толькі адзін раз, а не 3. Я сейчас. Пойдем. Таксама для Лукашэнкі з'явіліся нечакана добрыя навіны. Сёння ён атрымаў асабістае запрашэнне ад Дональда Трампа ўвайсці ў новую міжнародную арганізацыю. Называцца яна будзе Радай міру, і Трамп стварае яе для урэгулявання сітуацыі ў сектары Газа. Адпаведны ліст на імя Лукашэнкі ўжо з гонарам выклала яго прэс-сакратарка Наталля Эйсманд. Але тут ёсць адзін цікавы нюанс, пра які лукашэнкаўцы не кажуць. За пастаяннае месца ў гэтай Радзе міру патрабуецца ўнесці не менш за 1 мільярд даляраў. Дзяржавы, якія зробяць унёсак на працягу першага года пасля ўступлення статута ў сілу, атрымаюць пастаяннае сяброўства. Астатнія ж будуць прызначацца на тэрмін не больш за 3 гады. Таксама, згодна з дакументам, Трамп стане першым старшынём Рады міру і будзе вызначаць, каго запрашаць у арганізацыю. Акрамя таго, ён будзе валодаць правам выключаць членаў групы, калі гэтае рашэнне не будзе заблакавана большасцю ў 2/3 галасоў. Памёр былы міністр фінансаў Беларусі Мікалай Корбут. У свой час ён працаваў у міністэрстве фінансаў, праўленні Нацыянальнага банка ды кіраўніцтве справамі Лукашэнкі, а таксама кіраваў Беларускай асацыяцыяй гімнастыкі. З 1997 па 2008 год Корбут узначальваў міністэрства фінансаў і быў узнагароджаны ордэнам пашаны. Але ў выніку ён сышоў з дзяржаўнай службы праз інсульт, пасля якога цалкам так і не аднавіўся. Мікалаю Корбуту было 77 гадоў. Загадка Святланы Ціханаўскай. Здавалася, што цяпер пацвердзілася тая інфармацыя, якую мы паведамлялі яшчэ месяц таму. Святлана Ціханаўская паведаміла літоўскім парламентарыям пра рашэнне пераехаць у Польшчу. У Вільні, верагодна, застануцца працаваць толькі некалькі членаў каманды, але галоўны офіс Святланы Ціханаўскай будзе знаходзіцца ў Варшаве. Нагадаем, што яшчэ ў кастрычніку літоўскія ўлады аб'явілі аб прыняцці рашэння знізіць узровень аховы Святланы. Пасля гэтага з'явіліся сумневы, ці застанецца яна жаданай асобай у Літве. Акрамя таго, з'яўлялася інфармацыя пра ўзмацненне пагрозаў з боку беларускіх спецслужбаў. Але ж неўзабаве Ціханаўская дала каментарый беларускай службе польскага радыё, у якім зноў абвергла пераезд. Па словах Святланы, яна можа і будзе праводзіць больш часу ў Варшаве, але офіс Ціханаўскай пакуль што застаецца ў літоўскай сталіцы. Ну а Зянон Пазняк, які і так вельмі не любіць Ціханаўскую, цяпер прыдумаў сабе яшчэ адну прычыну. Ён апублікаваў новы пост пад назвай «Аб ролі наёмнікаў у палітыцы», дзе выступіў з рэзкай крытыкай офіса Святланы Ціханаўскай і еўрапейскай дыпламатыі. Прычым логіка нечаканая. Пазняк сцвярджае, што Германія зацікаўленая ў далучэнні Беларусі да Расіі дзеля атрымання таннага доступу да энергарэсурсаў, а офіс Ціханаўскай ён называе проксі-групай, якая фінансуецца Еўрасаюзам для рэалізацыі гэтай стратэгіі.
Працягваюцца палітычныя расправы як над вядомымі беларусамі, так і не толькі. Цяпер высветлілася, што ўрача-неўролага Руслана Бадамшына адправілі ў калонію. У жніўні 2020 года Бадамшын падтрымаў пратэсты супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту сілавікоў, і такой смеласці яму не даравалі, і цягам некалькіх месяцаў ён трапляў за краты 5 разоў і сумарна адбыў больш за 60 дзён адміністрацыйнага арышту. У 24 годзе на Бадамшына завялі крымінальную справу за фота з акцыі пратэсту і прысудзілі яму 3 гады хатняй хіміі. Ну а летась па медыка зноў прыйшлі сілавікі. Яго змясцілі ў СІЗА, і цяпер стала вядома, што Бадамшына асудзілі за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці і далі яму 2,5 гады калоніі. Сутнасць абвінавачання дакладна невядомая, але папярэдне лекары асудзілі паводле справы беларускага гаюна. А ў Брэсце вынеслі прысуд 29гадоваму капітану Максіму Дударгу. Яшчэ нядаўна ён быў элітай войска і перамагаў у спаборніцтвах дэсантнікаў, а цяпер ён апынуўся за кратамі за палітыку. Максім служыў у брэсцкай 38-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгадзе. У лютым 2020 года дзяржаўныя СМІ пісалі пра яго як пра ўзорнага афіцэра. Цяпер жа Дударгу судзілі за садзейнічанне экстрэмізму. Прысуд дакладна невядомы, але вырак звязаны з абмежаваннем волі, а значыць, мужчына атрымаў ці то хімію з накіраваннем, ці то тэрмін у калоніі. Пад Магілёвам свята скончылася трагедыяй. Пажар у вёсцы Вялікая Хонава унёс жыцці адразу 4 чалавек. Напярэдадні ў доме праходзіла застолле з нагоды вяртання знаёмага, які нядаўна прыехаў з заробкаў. У дзень трагедыі вяскоўцы набылі ў мясцовай краме спіртныя напоі і свечкі, бо электрычнасць у доме была адключаная праз нясплату. Усё скончылася вялікім пажарам, і ў адным з пакояў хаты ратавальнікі знайшлі 4 загінулых. Гэта быў 65гадовы гаспадар дома, 2 яго дачкі 29 і 33 гадоў, а таксама 30гадовы жыхар суседняй вёскі. А вось 61гадовая гаспадыня дома здолела самастойна выбрацца з агню. З'явіліся першыя выпадковыя ахвяры барацьбы са снегам па-беларуску. У Мінску каля гандлёвага цэнтра Дана Мол на 17гадовую дзяўчыну упала глыба наледзі. У выніку школьніцу шпіталізавалі з траўмамі. Па факце здарэння завялі крымінальную справу аб прычыненні цяжкіх альбо менш цяжкіх цялесных пашкоджанняў па неасцярожнасці. Паводле следства, прыбіраючы дах ад снегу, рабочыя не агарадзілі тэрыторыю належным чынам, што і прывяло да такой сумнай сітуацыі. А ў адным сталічным шматпавярховіку разам з ледзяшамі збілі і кандыцыянер. З'явілася відэа, на якім бачна, як падчас збівання лёду камунальнікі не разлічылі і незнарок дэмантавалі кандыцыянер, які вісеў на сцяне каля вакна адной з кватэр. А ў Смалявічах неасцярожнасць камунальнікаў ледзь не прывяла да бяды. Там малая дзяўчынка упала ў адкрыты люк. Яе сяброўка кінулася на дапамогу і сама упала ў іншы. На шчасце, здарэнне скончылася без траўмаў і дзеці змаглі выбрацца самастойна. Яны абышліся толькі страхам, мокрай вопраткай і згубленым абуткам. Камунальнікі ў сваю чаргу патлумачылі, што пасля моцнага снегападу тэхніка расчышчала дарогі, і пры гэтым некаторыя люкі зрушыліся альбо былі сарваныя. Цяпер арганізацыя займаецца іх аднаўленнем. Крама, якую закрылі па даносе прапагандыстаў, адкрылася зноў, але тавары ў ёй цяпер ужо зусім іншыя. У канцы лістапада ў Мінску спыніла працу калядная крама. Гэта адбылося пасля таго, як прапагандысты абвінавацілі яе ў рэабілітацыі нацызму праз навагоднія цацкі з выявай паэткі Ларысы Геніюш. Пасля гэтага крама была закрытая і апячатаная, але цяпер аднавіла працу і паказала новыя ёлачныя шары з беларускай тэматыкай. На іх размясцілі дзяржаўныя сімвалы Беларусі, а таксама герб Мінска і іншыя выявы. Аўтары відэа падпісалі яго словамі «Мы ўсе розныя і любім каляды». Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.